та тепер усяху много. За гэта і ми мусім падзякаваць Богу. Ён ствараў наш свет у жанры фрыстайлу, прамовіў Будзьма, і Беларусь паўстала. Іх дыязаўры ды іншыя цмокі мы на пачатку ў акіяне моклі, а потым пакінулі водныя нетры і займелі мы назву Неўры. Неўры з давён ад першых вякоў пераўтвараліся ў ваўкоў. Такая вось звычка была ў народа жыць і не пярун да шмок ды голас варога. У паганскіх багоў продкі нашыя верылі, але хрысціянства ўжо грукае ў дзверы. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. Год 862 ад нараджэння Хрыстова, пра Полацак першыя летапісныя словы. У тым Полацку збудуюць сабор Святой Сафіі. У свеце былі толькі тры такія, там тыйшы князь, Усяслаў чарадзей. Быў чуткі персанаж, але слухай далей. У Полацку жыла Ефрасінія святая, памяць пра яе ў стагоддзях не тая. Для яе зрабілі знакаміты крыж, не проста супер, а супер звыш. Але ў апошнюю вайну артэфакт прапаў. Такі вось, прабачце, мясцовы краль. Ідзем далей, не марудзім доўга. Час надышоў князя Міндоўга. І тут мы зацяміць мусім з табой. Тады Беларусь называлі Літвою. Дакладні вялікім княствам літоўскім, цербам пагоні, суперскім войскам. Пакрочым далей сваім шляхам пыльным. Князь Гедымін з асновы гіллю. Сон легендарны, ваўчара ў латах. На Вікіпедыі пра гэта багата. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. Год 1362, шэраг садзіды, лунаюць стрігі. Нашыя войскі ля сіняй вады разбілі трох ханаў Золотой Орды. І княства літоўскае раптам, опа, зрабілася буйнейшай дзяржавай Європы. Давайте далі разгортваць світа, княству літоўскім княжы твітам. Тэўтонскі ордэн нам пагражае, пад Грунвальдам бітва ўсё вырашае. Вітаў з Ягайлам, польскім каралём, крыжаком адправілі ў металалом. Францішак Скарына, конкретный мажор, учился не у Полоцку, а за межой. И с этой наукой он добро порадил белорусскую Библию, выдал в разе войсковцы. Были у форме не горшей, поклали московское войско под горши у 1514 годе. А не ходи про это, наперед мы пойдем, хвилинный припынок. Зараз и тут затверджены третий литовский статут. А под Кирхольмом разбили шведов, видать ты про это ранее не ведал. Будьма ведать свой род. У Могилёве у битве Абанданы 7000 полегло оккупантам. Яких оккупантам? Ну, гэта з усходу прадстаўнікоў братніх расійскага народу. Іх называлі яшчэ маскаліты, а мы ўжо ў рэчы жылі паспаліты. Беларуска, літоўска, польскай дзяржаве. І чамусьці суседзі ўсіх раздражнялі. Тры падзелы рэчы паспаліты. Вось так узялі нас і падзялілі. Найбольшую частку з'ела Расія. Сярод шляхты незадаволенасць спее. На сцэне з'явіўся Тадэуш Касцюшка. Запомніць імя гэта трэба, таму што Тадэуш канкрэтны быў рэвалюцыянер. Свабоду, роўнасць, братэрства, веру. Змагаўся за гэта нават у штатах, але рускі царызм яго кінуў за крат. Будзьма ведаць свой род. Падчас наполеонаўскага землятрусу з беларусамі біліся беларусы. А ў 1863-м паўстанні ізноў пажары, што з'ездзіць. Кастусь Каліноўскі, сын Беларусі, у розпачы быў у гаркоці ў скрусі. Падняў касінер, смела біўся ў палях, але ў петлі на лукішка скончыў свой шлях. Свет на мяжы 20-го стагоддзя. Трэба падымаць культуру ў народзе. Багушевіч, Богданович, Купала і Кос, Ластовскі, Луцкевіч, багата было вас. Десяткі і десяткі выбітных імёнаў, але ўжо рэвалюцыя палае чырвоным. Ну вось, у рэвалюцыйных шахах з'яўляецца новая дзяржава. Завецца прыгожая яна, ВНР. Яе ўтварэнне святкуе цяпер. Але раптам аднекуль стіркі ад публіка з'яўляецца іншая на табе рэспубліка. Завецца ўжо не рамантычная яна, савецкая, сацыялістычная. 20-е гады, векапомны час, беларусізацыя пануе ў нас. Пісьменнікі пішуць выдатныя творы, мастакі ў Вітебску заўсёды ў гуморы. І гэтак было, пакуль не прыйшоў год 37-й, крывавае шоу. Але дождь была опроветная, и вось тебе пекла, другая сусветная. Были оккупанты, были партизаны, краину и снова на шматки разгрызали. И снова белорусы за подвох боков, льется кровь родных братов. Конец войне, сдавай автомат. И пусть уже у небе летит космонавт. Пожару про мову свою говори. Спевайте про ясе громче рестеры. Борыски трави, вы находим НАСА. А мы застанемся с краины сам насом. Республика Беларусь, ей назвать
тепер прийнятий стяг затверджений є. Співаються пісні, читаються вірші. Год 1991. Будь маведець свій род, шалений народ, білоруський народ. На гетем шматкропі у руки вам стяг. Хай кожний напіша власний протяг. Будь маведець свій род, шалений народ, білоруський народ. Будь маведець свій род, шалений народ.